прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 7-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святога Людвіка Марыі Гриньона де Монфора. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, ты ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай свяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары. Заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскресламу, суцяшыцелю табе, хвала на вечныя векі. Амен. З ліста святого апостола Паўла да Галатаў, 5 раздзел, 16-21 вершы. Я кажу, поступайце паводле духа, і жаданняў цела не выконвайце, бо жаданні цела супярэчаць духу, а дух супярэчыць целу, бо яны супрацьстаяць адно аднаму, каб вы не маглі рабіць таго, што хацелі б. Калі кіруе вамі дух, то вы не пад законам. Учынкі ж цела вядомыя, а гэта распуста, нячыстасць, разбэшчанасць, ідалапаклонства, чарадзейства, варожасць, спрэчкі, зайздрасць, гнеў, сварлівасць, нязгода, ерасі, ненавісць, п'янства, непрыстойнасць і падобнае да гэтага. Кажу вам зноў, як і казаў, што тыя, хто гэта робіць, не атрымаюць у спадчыну валадарства Божага. З кнігі Людвіка де Монфора. Любоў спрадвечнай мудрасці. Целесная мудрасць – гэта любоў да прыемнасцяў. Менавіта гэтую мудрасць вызнаюць разумныя гэтага свету, таму што яны шукаюць толькі задавальнення сваіх жаданняў. Прагнуць мець добрыя высокія пасады, адкідваюць усё, што магло б хоць трохі ўтаймоўваць альбо быць непрыемным для цела, як, напрыклад, пасты, самадысцыпліна і гэтак далей. Яны думаюць толькі пра тое, каб добра і смачна есці, піць, гуляць, весяліцца і прыемна праводзіць свой час. Яны хочуць спаць на мяккіх ложках, праводзіць час у забавах і прыемных банкетах з прыгожымі жанчынамі. Пасля таго, як яны атрымаюць все задавальненні, якія змаглі атрымаць ад гэтага свету, яны шукаюць найменш строгага спаведніка. Так яны называюць нядбайных спаведнікоў, якія не выконваюць сваіх абавязкаў, каб танна атрымаць ад яго спакой і ў лёгкім і распусным жыцці, а таксама адпушчэнне іх грахоў. Я кажу танна, таму што гэтыя мудрацы паводле цела жадаюць звычайна ў якасці пакуты толькі некалькі кароткіх малітваў альбо якую-небудзь ахвярку, ненавідзячы ўсё тое, што можа абцяжарыць іх цела. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутным, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца, паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць,
як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца ружанец давольную частку. Можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння разважанняў, альбо ў тым часе, калі найбольш спрыяе сённяшні дзень. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.